Ох, сябра, прачытаў я твою кнігу. Скажу шчыра, раздражняла крыху. Як ты скокаў з тэкстам, нейкая мазаіка атрымлівалася. Але норм, зацягнула і нават не заўважыў, як дакрочыў да фіналу. Ведаеш, што мяне зачапіла, гэта гісторыя пра аўтамабіль. Колькі свайго асабістага згадаў адразу. Неверагодны карагод малых гісторыяў. Падарожжы, начныя завірухі, невялікія ДТЗ, вялікія коркі, нечаканыя лясныя дарогі з намётам у багажніку і п'янай зграі пацаноў, калі мы літаральна ледзь не разбіліся, выскачыўшы наверх узбярэжжа Вяллі і проста павіслі над цёмнай халоднай вадой. Альбо вось шыкоўны момант, калі я забіраў сябра з жодзінскай турмы. Імчым у Менск, ззаду ідзе поўнай хадою жлукценне. Я не п'ю, машына без тэхагляду, без працоўных габарытаў і чырвоных стопаў, адна фара ледзь гарыць. На задніх месцах Ю і Ша заліваюцца да самых зрэнак. І нас спыняюць перад уездам у горад. Я кідаю машыну на супрацьлеглым баку узбочыны, сам накіроўваюся да машыны ДАІ, будуючы ў галаве праўдзівую прамову, чаму аўто ў такім храновым стане. Разумееце, лейтенант, я на гэтай машыне не езджу, але сёння ў сябра памерла бабуля ў жодзені. Ён быў такі сумны, скрушны. Я вырашыў рызыкнуць, завесці яго. Цяпер вось з пахавання дадому едзе. Я ж, вы бачыце, не п'ю. Я лапачу без супыну. Даішнік разам з калегам, які сядзіць на заднім месцы, хітаюць галовамі, з разуменнем. Яны вырашаюць, што справа сапраўды вартая, каб заплюшчыць вочы на штраф. Лейтенант пранікнёна пазірае. Можа, у яго хтосьці нядаўна памёр? І тут раптам заднія дзверы маёй машыны на розгалас. І дзве зусім п'яныя пачвары выпаўзаюць з салёна і пачынаюць сцаць на дарогу. На колы машыны, трымаючы ў зубах запаленыя цыгарэты. У адной руцэ пэніс, у іншай у кожнага пляшка шампанскага. Я так і самлеў у даішнай машыне. Дупаю адчуў, як пот прасачыўся скрозь поры на ўсёй скуры. Не магу спыніць гэтых відзежаў. Як мы ганялі на машыне на выперадкі ад адной бутэлькі шампанскага до другой, па начных крамах. Жах, нянавісць, адвага і адсутнасць мозгу.